Як вы думаеце, колькі чалавек трэба, каб правесці інспекцыю дажынак? 2, 3, можа 5 ці 7? Не. Больш за 20 чалавек інспектавалі дажынкі ў Ружанах. І гэта ўсё бюджэтнікі, людзі, якія атрымліваюць заробак з вашых падаткаў. А яшчэ там усталявалі прыгожага саламянага павука з Гары Поттера. Ну, прыгожа дадаць тут няма чаго, можна хіба што толькі распачаць. Суб'ектыў, пятнічны суб'ектыў, неаб'ектыўны агляд некаторых падзеяў тыдня. Калі ласка, вашай увазе. Лукашенко изноў потрапіў у рай. Нами удивляется весь мир, когда гости приезжают, особенно к вам сюда. Боже мой, в рай попали. Вот я второй раз за последнюю неделю попадаю в рай. Один раз в старых дорогах. $374 заробку, моцнае скарачэнне насельніцтва ды закрыццё школаў, усё горшая даступнасць медыцыны ды новага жытла. Гэтак жыве горад, які Лукашенко назваў беларускім раем. Нават страшна ўявіць, як жа тады жыве беларускае пекла. Я ожидал худшего, но я очень рад, что у вас тут хорошо. У Іўе гарант стабільнасці і міру прывёз дождж, навучыў мясцовых чыноўнікаў правільна нарыхтоўваць кармы і наведаў некалькі мясцовых прадпрыемстваў. Самое каштоўнае, калі сваімі рукамі зрабіў штосьці. Пасля чаго вельмі расчуліў сваімі прамовамі тутэйшую моладзь. Попробуйте. Вы худенькие, вам можно. Да, спасибо огромное. До свидания. Старшыня цэнтра выбаркаму Лідія Ярмошына заявіла, што празрыстыя скрыні для галасавання гэта ўжо не модна. Сразу могу сказать, не модно это уже. Более того, противоречит международным стандартам. Модно полупрозрачные ящики, модно применять, по крайней мере, частично электронное голосование. Ды модна не фальсифікаваць выбары, але ж модніца Ярмошына бачыць толькі тое, што ёй хочацца бачыць. Я не знаю, что происходит в других странах, честно говоря. Не знаю, ничего не могу вам сказать. Мы ж запыталіся ў Мінчукова, ці модныя яшчэ самі выбары, або лепш было б іх адмяніць ды зэканоміць вялікія грошы. Конечно, гроши лучше сэкономить. Я бы лучше сэкономила деньги, потому что в бюджете денег, как вы знаете, их уже и нет. Ну как, наверное, государство решает, так, наверное, и надо. Мы не знаем. В принципе, так и с учетом, что у нас выборы проходят раз в 5 лет и ситуация не меняется, то можно, в принципе, деньги впустить на нужное дело. Калі ж выбары не адмяняць, а замяніць на электроннае галасаванне, колькі б галасоў здолеў набраць Лукашенко? Калі сярод моладзі, то, мабыць, 0. Молодежи больше 60%, я думаю, проголосует, потому что молодежь более такая продвинутая в этом смысле. Думаю, в интернете нет никаких проблем что-нибудь накрутить и что-нибудь скрутить. Меньше. Сколько процентов не знаем, но люди меньше избрали. Да, по интернету. Наверное, менее голосов, потому что молодежь более сейчас продвинутая. А таму, калі і прасоўваць нейкія інавацыі, то хіба што ўводзіць галасаванне праз пошту, Белпошта дакладна не падвядзе. І дайджэст іншых важных навінаў вашай увазе. За 55 гадоў у Беларусі здабылі 135 мільёнаў тоннаў нафты. У Беларусі вырасла колькасць звольненых, але знізілася беспрацоўе. Жыхары Бабруйску нарвалі канопляў, а пасля кідаліся гарбузамі і агуркамі. Беларуска напісала заяву ў міліцыю на мядзведзя. Берасцеец уцёк з шпіталю і скраў акардэон. Лукашенко поедзе ў Карэлічы і Дятлава разбирацца з церабленнем даўгунцу. Точно. Надо наслаждаться жизнью, пока не поздно, піша галоўная газета краіны «Сау Белка». Менск увайшоў у лік найлепшых студэнцкіх гарадоў свету. Праўда, заняў 120-е месца з 120. Лукашенко пообещал приехать на атомную битву у Иуе. Вы уже начинаете испанцам подражать помидоры, гробите помидоры. Посмотрел, жалко стало. Яшчэ одна незвычайная навіна прыйшла. 88 мільёнаў еўра контракт. Контракт на пачынку самалётаў адной з краінаў НАТО. Я нагадаю, НАТО зацяты вораг, які ўвесь час збіраецца каля нашых межаў, штосьці супраць нас плануе. І вось пра гэты ўсе перыпетыі я вырашыў даведацца у нашага сталага палітолага Алеся Папко. Алесь, распавядзіце, як так увогуле магло адбыцца? Ну, НАТО, магчыма, дэкларатыўна і вораг, але калі плаціць грошы, то чаму не? Беларусь зарабляе грошы на пастаўках зброі нават у краіны, якія невідавочныя
карысныя з пункту гледжання саюзніцтва. Напрыклад, не так даўно Беларусь паставіла комплексы паланез у Азербайджан, які з'яўляецца ворагам Арменіі, а Арменія, у сваю чаргу, уваходзіць з намі ў адну вайсковую арганізацыю АДКБ. Мы сябруем з усімі, хто можа прынесці нам фінансы. Таму грошы не пахнуць, калі ласка, шаноўнае гаспадарства, гэта такі від рэкламы. Калі ў вас ёсць грошы, прыходзьце ў Беларусь, усё будзе вашае. А мы яшчэ да тэхналагічных навінаў, як вядома, ёсць каршэрынг, ёсць шэрынг ровараў, самакатаў і гэтак далей. А вось нядаўна ў Менску з'явіўся шэрынг пауэрбанкаў. Ну, здавалася б, ёсць жа розеткі, паўсюль можна проста падысці, зарадзіць тэлефон, але ж не, бізнес-ідэя. Таксама і такая ёсць. Марыя Арцыбашева распавядзе пра яе падрабязней. З шэрингамі хіба ўжо не здзівіць ніводнага меншука. Але што вы скажаце на тое, што з'явіліся батарэйка-шэрынгі для смартфонаў? Гэтак цяпер не страшна апынуцца пасярод Менску без чарговага селфі праз тое, што тэлефон паказвае нізкі ўзровень ладавання батарэйкі. Дастаткова проста зарэгістравацца на сервісе і прывязаць да яго банкаўскую картку, увесці нумар аўтамата і да вас выйдзе пауэрбанк. Так што уладальнікі гэтага дэвайсу, а іх немала, могуць смела выкінуць яго ў сметніцу. У каждого молодого человека куча различных приложений на телефоне, которые едят батарею, едят очень быстро. И, соответственно, на сегодняшний день это, можно сказать, необходимость. Понятно, что это не значит, что каждый воспользуется данным сервисом, но в любом случае мы рассчитываем, да, что он будет пользоваться популярностью. Праўда, не сказаць, што ў кавярнях, дзе з'явіліся такія скрынкі, раней стаялі вялікія чэргі да розетак. Магчыма ж, гэта проста яшчэ адзін крок да асабістай незалежнасці. Як жа раней менчукі спраўляліся без такой задумы? Ничего страшного, сел и сел, свободный человек стал. Ищу максимально быстро заведение, где я могу зарядить телефон. Бывали такие случаи, я просто захожу в какой-то магазин, или если я в торговом центре, подхожу в какой-то корнер, и обычно там мне дают зарядить телефон. Везде идешь в велосипедике, и рядом с ними должны лежать пауэрбэнки, чтобы сразу и прокатиться, и подзарядиться. Самае прыемнае тут кошты. Пакуль першыя паўгадзіны карыстання пауэрбанкам будуць бясплатныя. За гадзіну, як і за суткі, кошт будзе 2 рублі. Стоимость пауэрбэнка, то есть она, скажем так, в какой-то степени заложена в тарифы. То есть если человек в течение 30 дней не вернул пауэрбэнк, то есть у него 30 дней списывается по 2 рубля в сутки, и потом этот пауэрбэнк остается человеку. До 1 верасня паставіць такіх аўтаматаў плануецца 20 па сталіцы. Узяўшы ў пракат такі пауэрбанк, не абавязкова сядзець каля той же самай станцыі, каб пасля выкарыстання вярнуць яго сюды ж. Падыдуць і іншыя. Праўда, пакуль іх па горадзе ўсяго толькі 11 і выключна ў цэнтры. Марыя Арцыбашева, Суб'ектыў, Белсат. А на развітанне імпартазамяшчэння па-беларуску. На стадыёне цэнтральны ў Свіслачы, што ў Градзенскай вобласці, у гонар дажынак выступілі вядомыя артысты. І толькі без акуляраў можна было зразумець, што з імі не так. Ну, я думаю, гэта канец. Канец Суб'ектыву на Белсаце. Сустрэнемся праз тыдзень, а замест тытраў паглядзіце на яшчэ адзін выпадак незвычайнага імпартазамяшчэння па-беларуску. Да пабачэння. Какая бы ты ни была, помни, для меня Беларусь, мама. Это наши города.